Умілаваныя браты і сёстры ў Хрысце. Сёння адзначаем урачыстасць Найсвяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай, апякункі Мінска-Магілёўскай мітраполіі. З ласкі Божага провіду сёння спаўняецца 35 гадоў аднаўлення структур каталіцкага касцёла на Беларусі. Таму урачыстасці адбываюцца менавіта ў нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай. Сёлетнія ўрачыстасці падзякі за 35 год мы перажываем пад дэвізам «Богу хвала, Марыі давер, Касцёлу вернасць». Мае дарагія, сёння таксама адзначаем 35-ю гадавіну аднаўлення перагрымак да нашай буцлаўскай заступніцы. Першы яшчэ нешматлікія пілігрымкі у 1991 годзе прыйшлі з Мінска, Маладзечна, з гарадоў і вёсак Міншчыны і Віцебшчыны. Удзельнікі тых першых пілігрымак апавядалі, якое здзіўленне было ў людзей, калі пілігрымы ішлі па вёсках і дарогах нашай бацькаўшчыны да іконы Маці Божай Буцлаўскай. Некаторыя людзі, бачачы незвычайных вандроўнікаў, пыталіся: «А які фільм здымаюць? Хто вы такія?» За гэтыя гады урачыстасці ў Буцлаве сталі не толькі рэлігійнай падзеяй, але і сапраўдным нацыянальным святам, на якое збіраюцца дзесяткі тысяч пілігрымаў і гасцей з нашай радзімы і з-за мяжы. У наш час абраз Маці Божай Буцлаўскай стаў агульнабеларускай святыняй, што выразна пацвердзілася каранацыяй абраза папскімі каронамі, якая адбылася 2 ліпеня 1998 года і была здзейснена кардыналам Казімірам Свёнткам з намінацыі папы рымскага святога айца Яна Паўла II. А ўжо ў 2018 годзе Буцлаўскі фэст, урачыстасць у гонар ушанавання абраза Маці Божай Буцлаўскай, быў уключаны ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва ЮНЕСКО. У 2025 годзе па ініцыятыве прэзідэнта Александра Григоровича Лукашэнкі канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі, выслухаўшы меркаванне вернікаў і духавенства нашай краіны, прызнала мэтазгодным і карысным для дальнейшага развіцця і ўдасканалення рэлігійнай дзейнасці прызначыць нацыянальны санктуарыум у Буцлаве духоўным цэнтрам каталіцкага касцёла на Беларусі, які прызваны кансалідаваць агульнабеларускія праекты ў галіне духоўнага жыцця хрысціян каталіцкага веравызнання, бо касцёл і дзяржава – гэта сям'я сем'яў. Браты і сёстры, людзі прыходзяць і прыязджаюць сюды з верай і надзеяй, бо тут ужо больш за 400 гадоў знаходзіцца Найсвяцейшая Панна Марыя, наша духоўная маці, заступніца, суцяшальніца, апякунка і каралева. Незлічоныя цуды, якія адбыліся на беларускай зямлі праз заступніцтва Маці Божай Буцлаўскай, сведчаць пра яе чулую і нястомную апеку, якую яна атуляе кожнага з нас. Багародзіца сама заўсёды прагне адарыць нас шматлікімі ласкамі, нават такімі, пра якія мы і не просім, бо хоча весці нас да святасці. Сёння мы можам з адказнасцю сказаць: Буцлаў – гэта наша беларуская Кана Галілейская. Буцлаў – гэта наш нацыянальны алтар. Папа Леў XIV звяртае нашу ўвагу, што словы Марыі ў Кане Галілейскай «Зрабіце ўсё, што Езус вам скажа» апошнія, запісаныя ў Евангеллі. І таму яны з'яўляюцца своеасаблівым запаведам маці сваім дзецям. Зрабіце ўсё, што б Хрыстус вам не сказаў. Марыя ўпэўненая, што яе сын яшчэ скажа, што яго слова не скончана, што ён працягвае ствараць, нараджаць, дзейнічаць, напаўняць свет вясною, а вясельныя збаны напаўняць віном. Марыя, як дарожны знак, паказвае, што наш пункт прызначэння – гэта Пан Езус і яго слова. Гэта цэнтр, у якім усё сыходзіцца.
Гэта асноўная вось, вакол якой круцяцца час і вечнасць. Святы Отец услед за Богородицей заахвочвае ўсіх нас. Зрабіце ўсё, што Ён вам скажа. Скажа усім Евангеллем, патрабавальным словам, суцяшальнаю чуласцю, напамінам і абдымкамі. Тое, што вы разумееце, і тое, чаго не разумееце. Марыя заклікае нас быць падобнымі да продкаў, каб мы ў сваім жыцці не змарнавалі ніводнага яго слова. Сапраўды, тэксты Святога Пісання пацвярджаюць, што маці Езуса ідзе за сваім сынам крок у крок, радуючыся і пакутуючы з ім, з мацярынскаю чуласцю і мацярынскай апекаю. Таму сёння мы, так як нашыя продкі на працягу стагоддзяў, звяртаемся да Найсвяцейшай Панны Марыі, нашай нябеснай маці. Яна ўзор таго, як трэба адклікацца на Божую ласку, як паводзіць сябе ў тых справах, якія нам трэба здзяйсніць, вучыцца ў яе і ўрэшце станавіцца падобнымі да яе, як дзеці падобныя да сваёй маці. Святы Скрыва піша, што ў першую чаргу трэба наследаваць любоў Марыі. Любоў не павінна зводзіцца да пачуццяў. Яна павінна праяўляцца ў словах, але перадусім у справах. Дзева Марыя не проста сказала «фіят», так, але ў кожны момант цвёрда і нязменна трымалася гэтага рашэння. Так і мы. Калі нас паспешыць любоў Бога, і мы распазнаем, чаго Ён ад нас хоча, тады мы павінны прыняць рашэнне быць вернымі і надзейнымі, і сапраўды быць такімі. Бо Езус сказаў, што не кожны, хто кажа мне «Пане, Пане», увойдзе ў нябеснае валадарства, але той, хто выконвае волю Айца майго. Святая Марыя, настаўніца ва ўсіх нашых справах, вучыць нас сёння паслухмянасці Богу, каб мы сапраўды адкрылі свабоду хвалы дзяцей Божых. Роля Божай Маці неацэненая ў нашым збаўленні душ і аднаўленні ўсяго ў Хрысце. Калі мы сапраўды пазнаем Хрыста, мы станем адным з ім, і аднаўленне станецца. Калі часам яно не адбываецца, то гэта таму, што мы ідзем сваім шляхам. Браты і сёстры, сёння мы праслаўляем Бога, дзякуючы за 35 гадоў адраджэння і станаўлення касцёльных структур у нашай краіне, а таксама здзейснім прысвячэння касцёла ў Беларусі на даражэйшай крыві Хрыста, падрыхтоўка да якога адбывалася на працягу 9 месяцаў у нашым нацыянальным санктуарыі. Выказваю шчырую ўдзячнасць усім, хто далучыўся да гэтай малітоўнай акцыі і здзейсняў пілігрымкі ў Буцлаў, асабліва моладзі і першакамунійным дзеткам. Хрыстус прыходзіць да нас, каб абудзіць нашае жыццё, надаць яму новае вымярэнне і сэнс, каб унутранна узбагаціць нас, зрабіць нас мужнымі і высакароднымі. Дарагія, няхай наша шчырая малітва паспрыяе абуджэнню глыбокай удзячнасці эўхарыстычнаму Езусу. Дзеля нас Ён праліў сваю кроў. Дзеля нас застаўся назаўсёды ў Эўхарыстыі, ў табарнакулюме. Жадаю, каб мы ўсе спазналі адкупленчую сілу крыві Хрыста, бо ў ёй моц Божай любові, гарантыя надзеі, паратунак, паяднанне, шлях да новага жыцця. Няхай праз чулую апеку Маці Божай Буцлаўскай у нашай беларускай Кане Галілейскай Езус прыме нашыя малітвы, возьме наш лёс у свае святыя рукі і дасць нам падсказку, як нам аднавіць у ім сваё жыццё ва ўсіх яго вымярэннях. Кроў Хрыста, якая ў Эўхарыстыі поіш і ачышчаеш душы, выбаў нас. Маці Божая Буцлаўская, маліся за нас. Амен.